Усім прывітанне, гэта музычная рубрика «Такого вы не чулі», Маша Колесникова при микрофоне. 15 листопада ў доме музея Ваньковича адбудзецца канцэрт Юлии Глебовой и гурта «Час пік». И сегодня Юля и яе музыканты аккурат наши гости. Мы слухаем новый трек, який называется «Пойдзем со мной». Так будет называться и концертная программа, якую вы зможете убачыць у доме музея Ваньковичу. Прывітанне и, калі ласка, поехали. Лето и холодная зима, все душа твоя кудысь имкнется. Лепит там, где нас с тобой нема. Альбо это только так здаецца. Так бывает, знайшоў, что шукаў, але в сердце пустыча. И тое место, откуль утекал, раны твои залечить. Пойдем со мной, там чаканы спокой. Ты здзівішся, як край, той нам знайомы. Чуешь, пойдем со мной, гэта берег не твой, друже стомлены мой. Пойдем додому. Поле будет счастье тебе беды, пошуку цікавым ды няпростым. Дзіўнае побачыш гарады, але там заўсёды толькі госты. І калі раптам стомішся ты, зведваць шлях невядомы. Вспомни, дзесьці чакаюць заўжды. Дай мне руку, пойдем додому. Пойдем со мной, там чаканы спокой. Ты здзівішся, як край, той нам знайомы. Чуешь, пойдем со мной, эти берег не твой, друже стомлены мой. Пойдем додому. Со мной, там чаканы спокой. Ты здзівішся, як край, той нам знайомы. Чуешь, пойдем со мной, гэты берег не твой, друже стомлены мой. Пойдем, пойдем со мной, там чаканы спокой. Ты здзівішся, як край, той нам знайомы. Чуешь, пойдем со мной, это берег не твой, друже стомлены мой. Пойдем додому.
Это музычная рубрика «Такого вы не чулі». Юлія Глебова, гурт «Час пік» і трек «Пойдзем са мной». Сёння ў жывым эфіры Еўрарадыё. Слухайце, раз ёсць новы трек, я так разумею, што будзе і нейкі новы альбом, таму што я паглядзела па вашай дыскаграфіі, у вас там у 2017, здаецца, была апошняя пласцінка. Так, апошні паўнавартасны альбом у 2017 годзе. Мы нешта так зараз маем шмат новых песень, але вырашылі так сінгламі іх выпускаць. Можа, некалі мы іх абгуртуем і выдадзім такой цэласны альбом, але пакуль што на першым плане так, няма такіх планаў. Добра, з іншага боку, я таксама гляджу, што вы шмат канцэртаў даеце. Калі гурт... Не так шмат, як хацелася. Мне падаецца, што там у вас і такія гарады па Беларусі ездзіце. Не кожны можа музыка гэтым пахваліцца. Не па Беларусі, за мяжой. У асноўным. Вось, бачыце. У такім выпадку новыя песні, чым яны адрозніваюцца ад таго, што вось было да 2017 года, калі выйшаў гэты паўнавартасны альбом? Я нават не ведаю, неяк так спадабалася апошнім часам нам акустыка. Нешта такое паўакустычнае намагаемся мы зрабіць. Больш празрыстая, больш такая лёгкая, напэўна, музыка. Нейкі такі ўклон. Так, яшчэ калі цымбалы, гэта ўсё ж акустычны інструмент, дык яны і напрошваюцца. Цяжка цымбалам перакрычаць электрычныя інструменты ў паўнавартасным такім электрычным складзе. І так захацелася звярнуцца да істокаў, скажем так. Увогуле цымбалы гэта такая фішка гурта. Это вы адмыслова выдумалі, правда ж, каб быць такімі запамінальнымі? Мы не выдумалі гэта. Гэта неяк так здарылася само сабой. Просто я прафесійны цымбаліст. Першая адукацыя моя цымбалістка, выканальніца аркестра. Таму неяк так здарылася цягам часу, што песенная і інструментальная творчасць зліліся ў адзін нейкі такі поток. Граць все ж таки такую музыку бліжэй да рока, можа, на цымбалах, это круто атрымліваецца. Вось на нашым вялікім канцэрце ў маі ў Рэпабліку быў канцэрт з вялікай такой праграмай, мы выступалі разнастайнай, і мы выконвалі нашы такія самыя забойныя, скажем так, песні у составе з дзецьмі, нават цымбалістамі, 2 дзяўчынкі вучылі нашы песні спецыяльна да гэтага канцэрту з трубамі, з трамбонам, трубой, саксафонам, з такім духавым трыа. Такі моцны быў, як гэта, выбух, што ли, вось на канцэрце. Таму і дзеці мне потым адказалі, настаўнікі потым іх сказалі, што яны прыйшлі у школу вучыцца, ім указалі сыграць класіку, нешта там народнае, тое, што яны развучвалі па сваёй праграме. І дзяўчынкі сказалі: не, сёння толькі рок. Слухайце, ўжо каманда ваша даўно існуе, я так разумею. Прынамсі, вы, Юля, ўжо даўно займаецеся вось у гэтай плыні, так? Я адлічваю сабе з 2000, напэўна, 6-7. Гурт «Час пік» з'явіўся ў 2011 годзе. Пак ужо 8 гадоў. Так. Які ён шлях вашага гурта? Проста многія там каманды толькі з'явіліся, там нейкі ўдалы ролік запісалі, і яны ўжо там зоркі Ютуба ездзяць там па замежжы, і это так неяк лёгка атрымліваецца, а некаторыя гурты ўсё ж, трэба больш нейкіх сілаў прыкладаць, каб пра іх ведалі. Вось які шлях вашага гурта, як вам падаецца? Мне падаецца, быў такім цяжкім, і пошук свайго стылю быў цяжкім. Першы наш альбом такі больш поп-рокавы, больш такія лёгкія песні нейкія. Утрох мы
напрыканцы запісу таго альбома у 3 песнях мы такі цымбалы использовали. Вось, і потым пачаўся ўжо новы эксперымент, новыя спробы, і у другім альбоме, больш чым у палове другога альбома, гучаць цымбалы. І вось такі, мне здаецца, ўжо стыль наш з'явіўся напрыканцы другога альбома. Я не ведаю, чаму, ну вось такі у нас вялікі шлях. Як вы вызначаеце стыль? Арт-рок. Арт-рок. Арт-рок з цымбаламі. Ну, як увогуле вы, вось кажаце, вы шмат за мяжой, так, выступаеце, як успрымаюць беларускі гурт, вы ж і на беларускай мове у тым ліку спяваеце? Ведаеце, я больш пачынала з інструментальным сваім праектам. За мяжой выступаць, інструментальныя кампазіцыі таксама мы маем. Вось, а толькі 1,5 гады гады назад мы змаглі спець свае песні на адным з фестываляў у Германіі. І вельмі добра нас успрымалі, нягледзячы на тое, што я хвалявалася, што і мова нікому невядомая там. Ну, неяк так, увогуле еўрапейская публіка такая вельмі адкрытая, вельмі такая падрыхтаваная да ўспрымання ўсяго новага. Ну, мне так здавалася. Тут у Мінску вось якая публіка звычайна на вас ходзіць? Ну, ўвогуле, на якую публіку разлічаны ваш гурт? Ой, ведаеце, гэта самае складанае такое пытанне, на якую публіку разлічана ваша музыка. Мне б хацелася самой пабачыць тую публіку, якой гэтая музыка падабаецца, і тады ўжо сказаць, але тое, што я вижу на канцэртах, гэта вельмі такая разнашорстная, вельмі разнастайная публіка. Ад дзяцей да ўжо даволі сталых людзей ва ўзросце. Слухайте, ну і 15 числа у вас канцэрт у доме музея Ваньковіча. Што там будзе цікавага? Так, гэта такі у нас, можна сказаць, творчы вечар. Па восені мы любім праводзіць такія акустычныя, утульныя канцэрты на невялікую колькасць людзей. І ўжо другі год мы яго праводзім у доме музея Ваньковіча. Такая старажытная атмасфера, шляхецкая сядзіба Ваньковіча, карціны нашага мастака Валентина Ваньковіча. І мы вось неяк так з акустычнай праграмай у той атмасферы, вершы, інструментальныя п'есы, песні, перакладзеныя на акустычны састаў, 2 гітары і цымбалы. І ўвогуле жывыя нейкія размовы. Жывыя эмоцыі. Так. Добра. Я нагадаю, што гэта музычная рубрика «Такога вы не чулі», і наша сённяшняя госці Юлія Глебова і гурт «Час пік». Мы паслухалі новы трэк гурта «Поедзем са мной». 15 лістапада, дом Ваньковіча, прыходзьце на канцэрт.